Людмила, які курси і клуби ви вибрали наведваць у гэтым навучальным годзе? Я заўсёды цікаўлюся замежнымі мовамі, і ў гэтым годзе я выбрала польскую мову для пачаткоўцаў. Яшчэ я не займалася так усур'ёз. Таксама выбрала клуб французскай мовы. На жаль, пакуль што не абвешчаны курс французскай мовы. Хацелася б, каб ён існаваў і ў гэтым навучальным годзе. Таксама мяне заўсёды цікавілі пытанні псіхалогіі, таму я выбрала курс «Псіхалогія для жыцця» і зробім жыццё лепшым. Яны, як мне падаецца, вось якраз распавядаюць пра душэўнае здароўе. Ну, а для душевного здоровья, конечно, необходимо и физическое здоровье. Тому я выбрала курс самадева йога и так само Ян Шингун. Ну, а что тычыцца клубов, то трэба так само и повышать свой интеллектуальный уровень. Трэба робить так, каб голова працавала. Тому хотелось бы паўдзельнічаць у клубе інтэлектуальных гульняў. Ну і цікавіць мне таксама мастацтва, таму я і выбрала яшчэ клуб таямніцы мастацтва. Дякую.